Што зноў жыве сцены гэтага замка. Ведаеце, калі жыве сапраўдны замак? Замак будавалі, каб рыцары маглі тут займацца сваімі рыцарскімі справамі. І сёння рыцарскія справы зноў прыйшлі ў Лідскі замак. І, калі вы добра прыслухаецеся, вы пачуеце, як гэтыя сцены пачынаюць дыхаць. А калі вы яшчэ не пачулі, то вы абавязкова пачуеце сёння тут. А скрыжат жалеза, а крыкі, жахныя баі вы ўбачыце. Вы ўбачыце на свае ўласныя вочы, як мужныя рыцары здабываюць сабе славу, здабываюць славу і сабе, і сваім гарадам, адкуль яны прыехалі. І ўсе тыя жахі, якія я пералічыў, мой таварыш, называюцца адным вельмі старадаўнім і няпростым словазлучэннем — рыцарскі турнір! Шаноўнае панства, рады вітаць вас тут, на Лідскай зямлі, і на гэтым турніры. Гэтыя турніры распачнуцца ўжо неўзабаве вось-вось, а перад гэтым я хачу прадставіць вам вяльможнага пана, які будзе каментаваць гэтыя баі, вядомага шляхціча сваімі учынкамі пана Андрэя. Ну а я, адпаведна, хачу прадставіць свайго таварыша, дарэчы, вельмі старадаўняе і добрае слова, як называлася, самая старшына старадаўніх гусарскіх паругаў, якога сёння мой таварыш спадар Юрый. Неўзабаве рыцарскія клубы, якія з'явяцца тут ужо намі і будуць прадстаўлены. І, шаноўнае панства, гаспадарства, і я ўжо неўзабаве хачу, вельмі хачу прадставіць гэтыя клубы. Старажытны і паважаны клуб, які неаднаразова сюды прыязджаў, які неаднаразова атрымліваў перамогі. Клуб з Менска «Белы тур». Сустракайце! Але ж нават турам, каб праявіць сваю доблесць і сваю вайсковую навуку, патрэбныя супраціўнікі. Дык вось старажытным турам адныя з іх супраціўнікаў — гэта малады, але амбіцыйны клуб, які таксама марыць стаць старажытным і паважаным. Хлопцы, байцы, рыцары з Вілейкі, клуб «Паходня». А таксама на сённяшнім рыцарскім турніры у Лідскім замку будуць госці з Масквы. Да нас прыехалі клуб «Кайзер». І, шаноўнае панства, гаспадарства, папрашу папляскаць у ладкі, бо клуб «Кайзер» у гэты дзень разам з тым, што будзе паказваць сваю адвагу і мужнасць, ён яшчэ будзе і святкаваць сёння тут дзень свайго нараджэння. Вашы апладысменты! Гэ-гэ-гэй! І яшчэ адна каманда, якая літаральна праз лічаныя хвіліны вось над гэтым рысталішчы пачне грукаць жалезам, гэта нашыя сябры з Баранавіч, клуб «Шляхецкая застава». Шаноўнае панства, гаспадарства, а таксама тут, сюды, мела гонар да нас прыехаць гарадзенская дружына «Патрыка». Калі ласка, вашы апладысменты. Але не толькі клубы сёння будуць адстойваць свой гонар і паказваць сваю навуку валодання зброяй, але і персанальныя байцы на сваім удзелам парадуе нас сёння знакаміты ў нашым горадзе пан Кшыштаф Связнецкі. А гэты адважны рыцар ужо неаднаразова дэманстраваў сваё майстэрства і ў тым ліку тут, у Лідскім замку. Магчыма, гледачы яго і памятаюць. Памятаеце Кшыштафа Пшэздзецкага? А я бачу, некаторыя дамы ўзнялі рукі, магчыма, яны хочуць выказаць прэтэнзіі па выплаце аліменту. Ну што ж, шаноўнае панства, гаспадарства, і неўзабаве у нас тут, на гэтым рысталішчы, адбудзецца бітва двароў. І гэтыя масавыя баі будзе судзіць, будзе сачыць за правільнасцю і выкшталцоўнасцю баёў галоўны маршалак. І адзін з арганізатараў гэтага турніра пан Мікола. Вашы апладысменты. Ну, а калі я яшчэ тым, хто не ведае, скажу, што пан Мікола родам з Ліды, то я думаю, вашы апладысменты, вашы пляскі, ладкі будуць яшчэ больш мацнейшымі. Шаноўнае панства, гаспадарства, зараз на гэта рысталішча выйдзе клуб «Белы тур».